Вітаю, шановне гаспадарства. У эфіры кароткі выпуск навінаў. У студыі для вас працуе Анастасія Русецкая. Запрашаю. Святлана Тихановская пракаментавала ініцыятыву стварэння адзіных для Беларусі і Расіі падручнікаў гісторыі для школаў і ВНУ. Пра адпаведную дамоўленасць паведаміў расійскі пасол у Мінску Барыс Грызлоў. Паводле Тихановскай, улады Беларусі спрабуюць перапісаць гісторыю не ўпершыню. Аднак распавесці нашым дзецям праўду новыя падручнікі не перашкодзяць. Усё гэта нагадвае мне часы СССР. Тады таксама забараняліся кнігі, перайначваліся факты. А тыя, хто сумняваўся ў палітыцы партыі, зазнавалі ціск. Але нават у такіх умовах людзі знаходзілі спосаб даведвацца праўду, дзяліцца ёй адно з адным. Менавіта людзі імкнуліся захаваць гісторыю, зусім не дзяржава. Лукашенко прызначыў новага кіраўніка дэпартаменту фінансавых расследаванняў камітэту дзяржкантролю. Ім стаўся выхадзец з КДБ Андрей Самбук. Там ён быў начальнікам следчага ўпраўлення. Як паясніў Лукашенко, у ДФР патрэбная больш сістэмная праца. І яшчэ адно прызначэнне начальнікам сакратарыяту Усебеларускага народнага сходу стаўся Валерый Міцкевіч, які дагэтуль займаў пасаду намесніка старшыні палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу. Прызначаючы Міцкевіча, Лукашенко паабяцаў яму шмат працы. У нулявых гадах Валерый Міцкевіч быў намеснікам міністра юстыцыі ды чальцом ЦВК. З 2009-го прабыў 10 гадоў на пасадзе намесніка кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі. Нагадаю, УНС паводле новай канстытуцыі мае статус найвышэйшага прадстаўнічага органу народаўладдзя. Памілаванага Лукашэнкам Рамана Пратасевіча выдалілі з так званага спісу экстрэмістаў. Такім чынам, ягонае імя прабыло ў пераліку асобаў, нібыта датычных да экстрэмісцкай дзейнасці, менш чым 2 месяцы. Спіс складае Міністэрства ўнутраных справаў. На тых, хто ў яго залучаны, накладаецца шэраг абмежаванняў. Сярод іншага, гэтым людзям забаронена займаць дзяржаўныя пасады, весці педагагічную дзейнасць і праходзіць вайсковую службу. Рамана Пратасевіча дадалі ў так званы экстрэмісцкі спіс летась у снежні разам з Янам Рудзікам і Сцяпанам Пуцілам. Іх асудзілі паводле аднае справы. Тады Раману прысудзілі 8 гадоў пазбаўлення волі, а Яну і Сцяпану 20 і 19 гадоў завочна. Пуціла і Рудзік у спісе МУС засталіся. Чарговы аўтобус МАЗ загарэўся ў Расіі, гэтым разам у Саратаве. Здарэнне адбылося, калі аўтобус ехаў сваім маршрутам. Пасажыры змаглі эвакуявацца, ніхто не пацярпеў. Патушыць пажар з дапамогай вогнетушыльнікаў спрабаваў кіроўца, аднак у выніку агонь утаймавалі ратаўнікі. Сёлета аўтобусы МАЗу гарэлі ў Іжэўску і двойчы ў Санкт-Пецярбургу. Польшча павышае цэны на візы. Пра гэта паведаміў кіраўнік польскага МЗС. Паводле Радослава Сікорскага, прычынай гэткага рашэння стаўся візавы скандал. Наколькі павысіцца цана польскіх візаў, Сікорскі не ўдакладніў. Я постановил повысить цены на визы, бо, оказывается, польские визы были одними из самых танных у Евразвязи. Тому не дзіўна, что ахвотные у Афрыцы ці Азии и шли у польское консульство. Таксама Сікорскі паведаміў, што вядуцца перамовы з кампаніямі, якія напісалі праграмнае забеспячэнне, і каб месцы ў чэргах па польскую візу або для сустрэчы з консулам нельга было прадаць. Ідэя палягае на персаналізацыі запісу на сустрэчу, каб ад візіту можна было адмовіцца, а не перадаць яго камусьці іншаму. Еўропа прадэманстравала менавіта тое адзінства, якое неабходнае. Гэткімі словамі Владзімір Зеленскі падзякаваў еўрапейскаму звязу за новы пакет фінансавай дапамогі на 50 мільярдаў еўраў. Гэта дакладны сігнал Маскве пра тое, што Еўропа выстаіць, і яе не зломяць ніякія разбуральныя хвалі, уздыманыя Крамлём. Даць Украіне новую дапамогу аднагалосна пастанавілі ўсе 27 лідараў еўрапейскага звязу. Гэта адбылося на дадатковым саміце ў Брусэлі. Яго давялося склікаць, бо ў снежні прэм'ер Угоршчыны Віктар Орбан наклаў на фінансавае падтрыманне вета. У сталіцы Кыргызстану адбыўся выбух на адзіной у горадзе цеплаэлектрацэнтралі. Каб падтрымаць працу ЦЭЦ і цеплавых сетак, падачу гарачай вады усім спажыўцам Бішкеку прыпынілі. У некалькіх раёнах жыхары засталіся без цяпла. Улады запэўніваюць, што аднавіць падачу гарачай вады і цяпла змогуць цягам 2-3 дзён. Прычыны выбуху невядомыя, мясцовыя ўлады не выключаюць дыверсіі. Папярэдне, паводле звестак Мінэнерга, выбухнуў адзін з катлоў, у выніку здарыўся пажар з затапленнем. Пацярпелі 5 працаўнікоў, 2 пацярпелых у вельмі цяжкім стане, у іх апёкі 80% паверхні цела. У
У Беларусі забаранілі прадаваць папулярную індыйскую гарбату «Прынцэса Гіта». Пра гэта паведаміла санітарна-эпідэміялагічная служба Гомельскай вобласці. Паводле гэтай установы прадукт не адпавядае патрабаванням тэхрэгламенту мытнага саюзу, бо мае плесню. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанне і каментаваць. Для вас працавала Анастасія Русецкая. Мне на гэтым усё. Вынікі дня, а таксама аналітыку падзею глядзіце ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі на тэлеканале «Белсат».